Увосень 2014 года ў Маскве ў павільёне колішняга ВДНХ адкрылі маштабную гістарычную выставу з вельмі яскравым акцэнтам на Рурыкавічах. Святы Владзімір, Вольга, Ярослаў Мудры, збіранне Русі. Пасля наведвання Путін зрабіў гістарычнае адкрыццё. История Рюриковичей – это история становления российского государства. Цікава, правда, бо ніякай Москвы за Владзімірам ды Святаславам не было. Як так? А можа быць, Путін все ж таки мае рацыю? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра сапраўдных Рурыкавічаў. Хто гэта, адкуль, куды яны падзеліся, колькі іх было, нашчадкаў Рурыка і да чаго тут Москва. Калі будзе цікава, чакаем на вашу падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! Сам Рурык, вражскі конунг з 9 стагоддзя, асоба напаўлегендарная. Там усё туманна, бо адзіная інфармацыя з аповесці мінулых гадоў, пісанай больш як праз 300 гадоў пасля падзеяў. Рурык прыйшоў з-за мора і засеў у раёне Ладагі, узяўшы пад крыло мясцовыя плямёны. Гэта нармальная тэма. Расійскія гісторыкі чамусьці лічаць яго заснавальнікам Наўгародскага княства, але Новгарада Вялікага яшчэ не было, толькі Ладага. З Рурыкам разам прыйшлі яго браты Сіневус і Трувар. Але аказалася, што браты гэтыя даволі дзіўныя, калі зірнуць на імёны, бо па-шведску Сінехус – гэта свой дом, а Труварінг – гэта верная дружына, трушная, так бы мовіць. То бок нехта нешта пачуў ці перапісаў, а што не зразумеў, дадумаў на свой густ. Пра імя Рурыка таксама было шмат спрэчак. Па факце яно скандынаўскае. Быў, напрыклад, такі конунг Рурык Ютландскі. З ім наша героя часам атаясамліваюць. Прыхільнікі заходнеславянскай, палапскай версіі упарта шукаюць паралелі ў славянскіх мовах, але часцей безвынікова. Дарэчы, а дзе магіла Рурыка? Найхутчэй, канешне, яе няма і быць не магло, бо, як прававернага варага, Рурыка спалілі ў моры ці на вялікай вадзе, і ўсё. Ніхто ўжо ніколі ніякае ДНК не прааналізуе. Як бы там ні было, сын Рурыка, Ігар з жонкай Вольгай, Інгвар і Хельга, абаснаваліся ў Кіеве, і кропка прыцягнення Рурыкавічаў перасоўваецца менавіта туды. Ігар, Святаслаў, Владзімір – гэта ўжо чыста кіеўская гісторыя. Ва Владзіміра яшчэ далёка не святога, да прыняцця хрысціянства было нібыта 400 наложніцаў і безліч дзяцей, якіх той, канешне, не ведаў. Пасля было ягонае крывавае вяселле з Рагнедай, полацкай княжной. Пра гэта я казала ў самым першым выпуску нашай праграмы. Божа, як даўно гэта было. Але вы гляньце, калі яшчэ не глядзелі. Дык вось, Рурыкавічаў нават больш карэктна было б называць Владзіміравічамі, бо далейшыя персанажы гэтай гісторыі акурат нашчадкі Владзіміра, якія паселі ў розных частках той старой Русі. Полацкая, Чарнігаўская, Наўгародская, Тмутараканская ды іншыя лініі з'яўляюцца ўжо тады па дзецях Владзіміра, а пазней усё ускладняецца яшчэ болей. Ад Ярослава Мудрага ідуць Ярославічы, ад Владзіміра Манамаха – Манамахавічы, ад Ізяслава, сына Владзіміра і Рагнеды, ідуць Ізяславічы полацкія, ад іншага Ізяслава, сына Ярослава, Ізяславічы тураўскія, а яшчэ Ольгавічы, Давыдавічы, Расціславічы галіцкія, Ярославічы разанскія. Ствараецца проста павуціна, якую цяжка прачакаць, калі не варышся ў гэтым нон-стоп усё жыццё. А каб вас канчаткова заблытаць, давайце возьмем не толькі мужчынскую, але і жаночую галіну. У Ярослава Мудрага і ягонай жонкі, шведскай князёўны Інгіерды, былі не толькі сыны, але і дочанькі. Сярод іх Ганна Ярослаўна, яна стала каралевай Францыі, жонкай Генрыха I з дынастыі Капетынгаў. Дык калі лічыць па яе нашчадках, атрымліваецца, што немалая доля еўрапейскай арыстакратыі таксама радня па крыві таго легендарнага Рурыка. Час ідзе, і ўсе гэтыя цудоўныя людзі, якія паселі ад Тмутаракані да Новгарада, ужо не бачаць сябе як адну каманду. Бо Русь драбіцца, хаця яна бадай ніколі не была цэльнай дзяржавай. Таму Рурыкавічы ваююць, забіваюць адно аднаго, канкуруюць, але надалей памятаюць, што нешта ў іх агульнае ёсць. Хаця б знак якасці, такі госстандарт, даруйце, а менавіта трызуб як родавы знак. Недзе ён стае двузубам, недзе з яго прарастае крыж, каб адрознівацца, зразумела. У выпуску пра нашы сімвалы, пра трызуб і пагоню я пра тое ўзгадвала. А далей 13 стагоддзя. Ардынская навала.
катастрофа. Такі сабе зомбі-апакаліпсіс і блэкаут, прыцярушаны радыеактыўным попелам. Безліч дадзеных, дакументаў, рэліквіяў наўпрост не перажылі ўсё гэта. Роўна як і безліч людзей. Гэта падвяло пэўную рысу да мангольскі свет і пасля мангольскі. Нашчадкі Рурыка, раскіданыя тут і там, па землях старой Русі, неяк, канешне, у яго ўпісаліся, але пра стварэнне нейкага свайго амбітнага дзяржаўнага праекту гаворкі ўжо не было. Вялікае княства Літоўскае, новы цэнтр збору і прыцягнення, узначальвалі ўжо зусім не Рурыкавічы. Адзінае выключэнне – Шварн Данілавіч. Імя Шварн часам счытваюць як Северын. Той быў сынам Данілы Галіцкага, то бок з галіцка-валынскай лініі Рурыкавічаў. Міндоўг аддаў яму за жонку сваю дачку, але той шлюб быў бяздзетным. Шварн кіраваў Літвой нядоўга, а далей быў выгнаны і памёр у Холме. І вось цікава, каб сталася па-іншаму. Вялікім княствам і літоўскім, і рускім кіравалі б Шварнавічы, якія выводзяць сябе ад Рурыка. У кожным разе так не сталася. Дык што, час Рурыкавічаў мінуў? Глобальна так. Напрыклад, у Віцебску нашчадкі Ізяслава правілі да 1320 году, але Брачыслаў Васількавіч памёр бяздзетным, і ўсё перайшло Альгерду, уладару ВКЛ. Са смаленскімі ці тураўскімі Рурыкавічамі падобна. Асобная цікавая гісторыя была ў галіцкіх Рурыкавічаў, бо гэта пра каралеўства Русь на сённяшняй заходняй Украіне. Але і там землі ўрэшце адышлі да Польшчы. З часам паўсюдна, так ці іначай, Рурыкавічы былі адсунутыя ад кіравання вялікімі палітычнымі праектамі. Само ж паходжанне, асабліва для магнатаў ВКЛ і Рэчы Паспалітай, засталося знакам якасці, статусу. Чацвярцінскія, астроскія, агінскія, збараўскія, вішнявецкія, масайскія, пузыні, друцкія і гэтак далей. Яны ўсе выводзілі сябе з Рурыкавічаў, але гэта само па сабе не давала ім права на нейкую карону, бо Русі, як дзяржавы, уже не было. Але была яшчэ адна лінія. І вы, пэўна, ўжо ведаеце, пра каго я. Сярод дзясяткаў іншых лініяў была Уладзіміра Суздальская, нашчадкі Юрыя Даўгарукага, сына Манамаха. Гэтыя удзельныя князі перасядзелі мангольскую навалу, бо пайшлі на калабарацыю, а княскія ярлыкі атрымлівалі ад ханаў, і вось з гэтага сімбіёзу нарадзілася маскоўскае ханства, даруйце, княства. Такі парадокс. Сама дзяржава, Масковія, паводле укладу, адміністравання, вайсковай арганізацыі, спосабу жыцця – гэта спадчына Арды. А вось на чале нібыта Рурыкавічы. І вось, калі яны пачалі набіраць сілу, то ўзгадалі пра сваё паходжанне. На што? Каб мець намінальнае права на Новгарад, Полацак, Чарнігаў, Кіеў і гэтак далей. Акурат праз паходжанне ад Рурыка маскоўскія князі абасноўвалі сваю агрэсію. Хаця супраць іх пад Оршай, напрыклад, ваяваў Канстанцін Астроскі, таксама ж нібы Рурыкавіч па пінска-тураўскай лініі. А пасля Рурыкавічы на Масковіі скончыліся. Хлоп. Сын Івана Грознага Фёдар быў апошнім. Васілій Шуйскі, баярын, які стаў царом, таксама быў Рурыкавічам, але яго скінулі самі маскавіты. Той прысягнуў на вернасць каралю Рэчы Паспалітай і памёр у Гастынскім замку ў Польшчы. Вось і ўсё. А далей на Масковіі заселі Раманавы, якія да Рурыка не мелі аніякага дачынення. Аб чым гэтая гісторыя? 1000 год таму сапраўды былі Рурыкавічы, такая вялікая і не вельмі дружная сям'я. Такі клан, дом Гуччы. Толькі займаўся ён не модай, а атрымаў вайскова-палітычную карпарацыю «Русь». А пасля тая карпарацыя заняпала, а нашчадкаў Рурыка з розных лініяў расцярушыліся хто куды. Год 500 таму сходнія нашыя братушкі прыдумалі маніпуляцыю пра тое, што калі яны таксама Рурыкавічы, то маюць права на ўсё, то бок на агрэсію. Але пасля Івана Грознага ды яго сына Фёдара нават фармальныя падставы для гэтай маніпуляцыі ўзніклі. Дык адкуль і якога беса у іхняга Пуціна зараз нейкая фіксацыя на Рурыкавічах? Я не ведаю. Можа быць, вы ведаеце. Напішыце ў каментарах. Але калі ж пафантазіраваць, то тэарэтык анархізма Пятро Крапоткін меў куды большыя падставы разважаць пра Русь і Рурыка, чым нейкі там Пуцін. Чаму? Бо Крапоткін
князь, нашчадак апошняга смаленскага князя Рурыкавіч. А Пуцін нашчадак КДБ, якое, між іншым, апошніх Рурыкавічаў з ліку расійскага дваранства мучыла ў падвалах. Вось так. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.